Ужо 8 месяцаў на паўзе стаіць прыбытковы для Беларусі экспарт птушынага мяса і субпрадуктаў у Кітай. Чырвоную кнопку націснула кітайская мытня ў канцы мінулага года. Пад забарону патрапілі 11 з 13 акрэдытаваных птушкафабрык. Беларускі расследавальніцкі цэнтр даведаўся, што прычынаю сталіся тоны нелегальна увезеных у Кітай курыных лапак, делікатэсу кітайскай кухні. Беларускія птушкафабрыкі маюць ліцэнзіі на пастаўкі мясных субпрадуктаў у Кітай з 2020 года. Экспарт курыных лапак да 2023 года вырас у 6 разоў. Кітайская мытня выявіла, что Беларусь поставляет на 30-40% больше лапок, чем здольная вырабить. Проверка показала про то, что Беларусь, апрача своих лапок, поставляла у Китая еще и лапки из других краинов. Например, там из Туреччины, наколькі я памятаю, украинские куриные лапки так само продавались на территории Китая под выглядом белорусских. Гадавы аб'ём адгрузак курыных лапак складаў $250 мільярдаў. У гэтым бізнесе не абышлося без удзелу набліжаных да Лукашэнкі бізнесоўцаў-афшорнікаў. В ланцужках поставки, як з китайского боку, так, до прикладу, из британского боку, тому что поставником была британская компания, мы выявили людей, звязаных с Виктором Шейбом.